месяца. Я стараюся, але нешта як ліпла да рук, так і працягвае ліпнуць. А можа мы гэтае цеста занадта жидкім зрабілі? О, салют, сябры! Знаёмцеся, наш новы кухар! Да жартую я, жартую. Моя новая сяброўка, Беята. Вельмі прыемна пазнаёміцца з вамі, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ты не спыняйся, працуй і адначасова расказвай пра сябе. Чым любіш займацца, якімі талентамі валодаеш? Я спяваю і танцую, і люблю іграць на фартэпіяна. Ну, мне здаецца, замесілася. Тады чаго стаіш? А што? Хутенька бяжы на кухню і стаў наш сюрпрыз у духоўку. А ты Лесіка сустракай, як мы дамаўляліся. Памятаю, я памятаю. Сябры, вы пытаецеся, чаму мы з самай раніцы пірагамі займаемся? Адказваю, гэта Лесіку сюрпрыз рыхтуем да дня варэння. О, ва вось і наш іменіннік ідзе, я зараз. Добрага ранку усім гледачам добраранка. А што я, першы прыйшоў? І ніхто не ўспомніў, што ў мяне сёння свята? Сюрприз! Ой! З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Лесік, мы віншуем тебе. Дзякуй, дзяўчынкі. Мне вельмі прыемна, што вы не забыліся. Як мы маглі забыцца? Я дні нараджэння сваіх сяброў на зубок вывучыла. Мы і падарунок сюрпрыз табе падрыхтавалі. Толькі яму зарумяніцца трэба. Зарумяніцца? А што гэта? Нецярплівы які. Не спяшайся. Хутка сам убачыш. А яшчэ спецыяльна для цябе, Лесік, і для ўсіх дзетак, хто таксама святкуе сёння дні народзін, мы мульцік святочны падрыхтавалі. Во, глядзіце. Спадзяюся, з нашым сюрпрызам не здарыцца такога, як у мульціку. Дык вы мне таксама нешта смачнае прыгатавалі. Ага. Здорава! Не нешта, Лесік, а імянны святочны пірог. Вось, глядзі, якім ён прыгожым атрымаўся. А ўсё чаму? Таму што я добра працэсам замешвання цеста кіравана. А я? А ты, Беята, безумоўна, добра яго мясіла. Ой, і пах такі смачны. Дзякуй вялікі. Давайте ж хутчэй частавацца. Дзе сподачкі, кубачкі? Кася, пачакай. Мы Лесіку пірог падаравалі, і самі ж яго з'ямо? А чаму самі? Разам з іменіннікам. Ён жа адзін такі вялікі пірог не адолее. Наша дапамога проста неабходна. Вы пра што там шэпчацеся? Я кажу, ты ж не хочаш, каб у цябе жывот разбаліўся і прыйшлося да доктара звяртацца. Да доктара? А у мяне нічога не баліць. Забаліць, Лесік, калі сам увесь наш сюрпрыз з'ясі. А я і не збіраўся пірагом сам частавацца. Давайте разом. Вось гэта правільна. Вось тут ты малайчына. Беята, на чаго стаіш? А што? Кубачкі, сподачкі, лыжачкі насі. Я худзенька. Будзем пірагом ласавацца і за доктарам назіраць. Ага. Якім доктарам? Знову пра доктара? Беята, ніякіх доктароў. Да я доктара Айбаліта маю на ўвазе. А, ты мультфільм прапануеш пра яго паглядзець. Я не супраць. Там так здорава ўсе спяваюць. Смакота, пирог атрымаўся, просто пальчики оближешь. Дзякуй, Беята, і дзякуй. Кася, о, дзе яна падзелася? Толькі што тут была. Ну, неугамонная натура. Прывітанне, а вось і я. Кася, гэта ты? Я не Кася, я робот-паштальон.
Табе, Лесик, ні одно асабістае віншаванне прыйшло. Прымай пошту, імяніннік. Мне віншаванні? Вось здорово! Я пайшоў. Читай. Так. Прывітанне, Лесик. Піша табе Грыгарук Катя з горада Маладзечна. Калі я даведалася пра твой дзень нараджэння, дык вырашыла напісаць табе вершык да свята. Спадзяюся, табе спадабаецца. Слухаем. Милый Лесик, хочу пожадать табе у дзень нараджэння шмат падарункаў, вясёлых усмешак. Ты самы вучоны зайка ў свеце. Во як! Дзякуй, Кацярынка. Цудоўны вершык у цябе атрымаўся. Мне вельмі спадабаўся. А вось яшчэ глядзі, якія сімпатычныя малюнкі ад Варвары і Івана Мазанік. З горада Мінска табе прыйшлі. Ого! Я тут з паветраным шарыкам усміхаюся. А на гэтым малюнку да цябе на дзень нараджэння топа з калыханкі ў госці прыйшоў. Ага, сонейка свеціць, птушкі спяваюць, а мы кветкамі любуемся, прыгажосць. А на малюнку Улянкі Тапарова з Пружан ты разам з Касяй. О, симпатичные мы такие. А яшчэ Улянка піша, што вы з Касяй класныя, і таму і заўсёды хочацца вас маляваць. Як прыемна. Дзякуй, сябры, за віншаванне і малюнкі. У мяне такі незвычайны дзень нараджэння атрымаўся. Яшчэ і не тое будзе. Настрой да нябёсаў узляціць, калі вы вось гэты мультик паглядзіце. Вось чаму ты, Кася, роботом прикидывалася. Потому что у мультику робот был. Ага, а яшчэ каб весялей цікавей было. У цябе ж сёння дзень нараджэння. Дзякуй. А мы тут з Біятай яшчэ некалькі сюрпрызаў падрыхтавалі. Калі ты не супраць, Лесік, будзем пераносіцца ў розныя краіны свету і святкаваць твой дзень нараджэння па звычках гэтых краін. Я згодны. Гэта ж так незвычайна. Тады уяві, што ты знаходзішся у Паднябёснай. Дзе знаходжуся? Ну так называюць Кітай. Няўжо не ведаю? А, успомнил. Калі ласка, частуйся, імяніннік. О, што гэта? Няўжо не бачыш? Лапша. У Кітаі, Лесік, прынята на дзень нараджэння частавацца доўгай лапшой, якая сімвалізуе даўгалецце. Жаваць трэба як мага даўжэй. Ты старайся. Вось табе кітайскія палачкі. А лапшу што, палачкамі есці? Безумоўна, так усе кітайцы робяць. Дзякуй. Але можна ў якой-небудзь іншай краіне мой дзень нараджэння святкаваць? Можна. Прапаную у Непал перанесціся. А што там? А ў Непале, Лесік, на лопу рысавы ёгурт імянінніку кладуць на ўдачу. Вы што прыдумалі? Так усе ў Непале робяць, такі ў іх традыцыі. Не хачу. Тады, можа, адсвяткуем твой дзень нараджэння, як гэта робяць на ямайцы? Ну, давайте. Спадзяюся, там мяне ніхто ёгуртам пэскаць не будзе. Ёгуртам не будуць. А вось мукой імянінніка пасыпаюць. Такая на ямайцы традыцыя. Ну, дзяўчынкі, ну насмяшылі. Дзякуй за такое незвычайнае падарожжа. Але лепш мы будзем у нас мой дзень нараджэння святкаваць. А давайте у парк сходзім і на атракцыёнах пакатаемся. А потым можна у кіно ці на роліках. Дамовіліся. І вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, не сядзіце дома. Лета – самы лепшы час для гульняў. І не забывайцеся кожную раніцу уключаць свае тэлевізары. Каб сустрэцца з намі У нашым добраранку!